Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. У эфіры Сергей Брэшцель. Тэма нашай размовы – як захаваць час. Добрае пытанне, асабліва для сучаснага чалавека. Мы ўсе з вамі па прыродзе марнатраўцы самага каштоўнага рэсурсу – часу. Няўжо так ва ўсіх? Не. Ёсць людзі, якія умеюць берагчы час, навучыліся дакладна расстаўляць прыярытэты і выбіраць галоўнае. Кажуць, што лепш усіх укладвае парашут той, хто будзе з ім скакаць. Таму я распавяду пра тое, чаму навучыўся сам і што практыкую. Давайце прыгадаем загадку Голума у вядомай кнізе Толкіена «Хоббит». Уничтожает все кругом. Цветы, зверей, деревья, дом, жует железо, сталь сожрет и горы в порошок сотрет. Да, гэта час. І ён бязлітасны. Між тым, самы каштоўны. Мы ляцім, пісаў Майсей. Мы ляцім, заўважваем сёння мы і нашы дзеці. І справа не ў сучасных тэхналогіях. Як хутка ляцяць дні, тыдні, месяцы, гады, дзесяцігоддзі. Вельмі хутка павялічваюцца кіламетры на спідометры майго аўтамабіля. Велакампутар толькі паспявае лічыць чарговыя дзесяткі кіламетраў па веладарожках. Мы змяняемся. Паглядзіце на мінулае фота, а потым у люстэрка. Наш абутак зношваецца, а адзежа трухлее. Усё гэта робіць час. У Расіі ёсць даследчы інстытут, дзе навукоўцы сочаць за часам. Іх задача, каб гадзіннік быў точны. Афіцыйная пасада такога супрацоўніка завецца захавальнік часу. Канешне, час не спыніць, але сёння мы можам вучыцца кіраваць разбуральнай сілай часу. А пачаць гэту гутарку неабходна з двух грэчаскіх слоў – хронас і кайрас. Першае слова падкрэслівае храналогію, а другое – якасць. Гадзіннік на запясце ці вагі ў руках Господа. Таму, чытаючы Біблію, кожны павінен задаць сабе галоўнае пытанне. Не колькі я пражыў, а як я пражыў гэты час? Між тым жадаю падбадзёрыць кожнага слухача. У нас з вамі ёсць час. Давайце правядзем вельмі просты эксперымент. У сутках 24 гадзіны. У тыдні 7 сутак. Вырабім вылічэнне. Атрымліваецца 168 гадзін. Потым праца 40 гадзінаў, сон 56 гадзінаў, іншая 72 гадзіны. Уявіце сабе, на рознае у нас 72 гадзіны ў тыдзень. Гэтага, калі не шмат, то досыць. Што гэта значыць? У нас з вамі ёсць час. Тады няма часу на што? На тое, што не ў нашым прыярытэце. Чалавек заўсёды знаходзіць час на тое, што любіць. Мы любім тое, што нам падабаецца. Таму я не веру ў сілу інфармацыі. Ніколі веды не змянялі людзей. Да таго ж, сёння іх знайсці значна лягчэй, чым мудрасць. Я не веру ў сілу трэнінгаў. Запісаў пункты, выконвай, атрымаў накірунак, прытрымлівайся. Ад гэтага жыццё не змяняецца. Усё гэта падобна сухім косткам, якія неабходна напоўніць жыццём. Сіла звычак і сіла жаданняў настолькі моцныя, што мы нават уявіць сабе не можам. Менавіта яны кіруюць намі і крадуць наш каштоўны час. Але Бог здольны фармаваць у нас новыя жаданні, новыя звычкі, новыя плады. Я веру, што толькі Бог змяняе наше мысленне і пашырае гарызонты. Такім чынам, любыя змены адбываюцца толькі на ўзроўні сэрца. Таму і пытанне размеркавання часу – пытанне духоўнае, пытанне вертыкальнае, пытанне маіх адносінаў з Богам. Яго нельга аднесці да катэгорыі дадатковых уменняў. Для гэтага
некалькі пытанняў. Скажыце, як вы думаеце, хто гаспадар часу? Дакладны адказ – Бог. Ён стаяў спачатку ўсяго. Хто гаспадар майго часу? Памылковы адказ – я. Але менавіта так звычайна і адбываецца. Я адмяняю Божыя рашэнне і сам вызначаю курс, маршрут, сродкі. Задумайцеся, ці далёка адплыве такая лодка? Як стаць кіраўніком дадзенага Богам часу? У нас няма заўтра, ёсць толькі сёння, тут і цяпер. Уявіце сабе, што ваша жыццё піца, сферы кавалачкі, у цэнтры Христос. Цэнтр павінен з кожным днём усё больш і больш запаўняць усе сферы жыцця. Хтосьці сказаў, што нават у кароткіх імгненнях шмат сілы. Чаму? Таму што нельга падзяляць штодзённае і духоўнае жыццё, бо ўсё ім з яго і да яго, пісаў Павел да рымлянаў. А зараз практычная частка. Вы чулі штосьці пра піраміду Франкліна, прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыцы? Ён быў вельмі працаздольным і мэтанакіраваным чалавекам. Жыў у 18 стагоддзі. Бібліёграфы кажуць, што ў 20 гадоў ён склаў план на ўсё сваё жыццё і не адмаўляўся ад яго. Я жадаю адаптаваць яго і паглядзець на яго вачыма хрысціяніна. Такім чынам, 6 прыступак гэтай піраміды. Пачнем з падставы. Галоўныя жыццёвыя каштоўнасці, глабальная мэта, генеральны план, доўгатэрміновы план, кароткатэрміновы план і план на дзень. Я веру ў тое, што Божыя планы значна маштабней, чым нам здаецца. А нашы планы менш значныя, чым мы думаем. І наша праблема часта ў тым, што мы пачынаем з вяршыні, а не з падставы. Ці можам мы разумна распарадзіцца адным днём, калі ў нас няма поўнай карціны жыцця? Каня не запрагаюць з капытаў. Ці можам мы дакладна распарадзіцца часам, калі не навучыліся аддаваць? Прыгадайце творцу, прыход Ісуса Хрыста на зямлю, першаапостальскую царкву. Сёння я пералічу 6 асноўных пунктаў нашай піраміды. 3 першых самыя важныя. Яны добры пачатак для нашага штодзённага і духоўнага планавання. 3 першых – гэта вялікія прыступкі, на якіх мы зможам цвёрда стаяць і глядзець у бінокль, доўгатэрміновы і кароткатэрміновы планы, і мікраскоп, план на дзень. Такім чынам, першае – галоўная жыццёвая каштоўнасць. Для мяне гэта глыбокае пакланенне Богу. Чалавек – істота, якая заўсёды пакланяецца. У пасланні да рымлянаў у 1 раздзеле мы чытаем, што наша пакланенне фармуе мысленне і паводзіны. Другое – глабальная мэта. Для мяне гэта зрабіць Хрыста вядомым. Першым чынам – сваім жыццём. Ісус вучыў: «Па тым пазнаюць усе, што вы мае вучні, калі будзеце мець любоў паміж сабою». Хтосьці дакладна заўважыў, толькі тое, што зроблена для і дзеля Хрыста, застаецца. Трэцяе – генеральны план. Для мяне гэта новая духоўная ДНК. Гаворка пра вялікае даручэнне Хрыста, а менавіта мая адказнасць навучыць іншых таму, чаму я навучыўся сам. Добры заклік Хрыста апісваюць 3 дзеяслова: «Ідзіце, навучыце, хрысціце», а Ён з намі. Менавіта на гэтых 3 кітах стаіць наша духоўнае жыццё. Пакланяцца Яму, жыць ім, сведчыць пра Яго. Астатнія 3 пункта могуць быць свае. Доўгатэрміновая мэта. Перавернуты бінокль. Напрыклад, мы маем план развіцця нашай царквы на 10 гадоў наперад. Кароткатэрміновая мэта. Бінокль трымаем правільна. Напрыклад, нашы гарадскія праекты мы запланавалі на 1-2 гады наперад. План на дзень. Мікраскоп. У кожнага свае мэты. Яны могуць закранаць нашу працоўную ці царкоўную дзейнасць, але галоўнае заўсёды застаецца галоўным, а менавіта
адносіны з Богам. Ён, мой Господ, павінен быць на першым радку нашага топ-ліста і хіт-параду. Які мы можам зрабіць вынік? Час ёсць. Што будзе заўтра? Тое, што ты выбераш. Як жа берагчы час? Пачынай з сэрца перад Богам. Проходит время, нас не жалея, нас не щадя. Печальным взглядом тихо старея видим себя. Несется жизнь, словно царский всадник, прошлое в пыль. Порою трудно нам разобраться, что не быль, что быль. Жизнь дается Богом, это твердо знай. За ее порогом есть и ад, и рай. Жизни дар беспечно, ты не растеряй. Словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, Господу отдай. Смеются годы, нас украшая блеском седин. Мы все спешим, что-то успевая, и все грешим. Чужую боль редко замечая, чаще смолчим. К рукам Иисуса не припадая, гордо стоим. Жизнь дается Богом, это твердо знай. За ее порогом есть и ад, и рай. Жизни дар беспечно, ты не растеряй. Словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, Господу отдай. Беспечно, ты не растеряй. Словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, словно чистый, чистый жемчуг, Господу отдай. Словно чистый, чистый жемчуг, Господу отдай. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.